хлопчики и девчонки, а чи не бачили вы Нестора? Ой, а это кто? Рыбка. О, як вы думаете, яна сапраўды золотая и жадания умею выконывать? Эй, рыбка, рыбка, ну скажи что-нибудь. Молчить. Ай, не размаўляе. А, конечно, а як яна будзе размаўляць у воде? Памятаеце, у казцы рыбка заговорила, калі яе дзед з мора выловіў. А я таксама паспрабую. Дзесьці у мяне была вода. А, вунь яна. Ловища, рыбка малая и великая, ловища, рыбка золотая, чаровная. У меня для тебя 3 жадания есть. Выконаешь мои жадания? Ой-ой-ой, что это здарилося? Ой, да поможите! Эй, кто-нибудь, ратуйте, ратуйте! Добрый вечер, маленький, як поживаете? Буслик? Нестерка, да поможи мне, коли ласка. Буслик, что здарилося? Ты чаго забрался у клетку? Не сам забрал. Так, а кто тебе сюда посадил? Ой, Почекай, коли ласка, осторожно. я Вот не так. ведаю. Я рыбку ловил и раптом усё затрещало, почамнело, а я у этой клетки опынуўся. Так, вось гэтую рыбку ты ловил? Гэтую. Може, яна мяне ў клетку. Мне здаецца, яна сапраўды чараўніца. Але чаму? За што? Мабыць, хотела табе патлумачыць, як ёй дрэнна ў банцы. А як я адразу не здагадаўся? Нестерка, да памажы мне, калі ласка. Трэба хутчэй апранацца і бегчы на вуліцу. Пачакай, для чаго? Рыбку ў рэчку выпусціць. Пачакай, буслішак. Справа ў тым, што такая рыбка ў рэчцы жыць не будзе. А дзе? У возеры ці ў моры? Будем разом разбираться. Так, рыбка, прабач, калі ласка. Глядзі, буслік. Розныя рыбкі жывуць у розных вадаёмах. Глядзі, напрыклад, вось такія рыбкі, якія водзяцца ў салёнай вадзе, напрыклад, у марах ці акіянах, яны ніколі не будуць існаваць у прэснай вадзе, у азёрах ці ў рэчках. Глядзі, вось гэта марскія рыбы. Напрыклад, ласось. А вось гэту як клічуць. Гэта камбала. Ой, якая смешная назва. Сапраўды. А вось глядзі, тунец. Ага. А гэта скумбрыя. Ну і, канешне ж, акула. О, якая страшная. Ну так, не вельмі прыемная. Не хацелася б мне ў сваім падарожжы сустрэцца з акулай. Бррр. А якія рыбы жывуць у рэках і азёрах? Ну, і ёрш, і шчупак, і карась, і вугор. Глядзі. А вось гэту я ведаю. Гэта сом. Так, сом, малайчына. А ты ведаеш, буслік, што не ўсе рыбкі могуць існаваць у азёрах, рэках, марах ці акіянах. Гэтыя рыбы называюцца акварыумныя. Яны такія прыгожыя, рознакаляровыя. Ну так, прыгожыя. Ой, а гэта залатая рыбка, як наша. Ну так, вельмі падобная. Можа, яны нават чострыя. Чаму не? Усё можа быць. Значыць, наша рыбка не можа жыць ні ў возеры, ні ў моры? Не можа, буслячак. А ў клетку яна мяне чаму пасадзіла? Таму што хацела табе патлумачыць, як ёй дрэнна ў банцы, як ёй хочацца ў вялікі і прыгожы акварыум. Але я зусім нічога не ведаю пра акварыумных рыбак і пра тое, як іх даглядаць. Я табе з лёгкасцю дапамагу, і зараз мы пра гэта паглядзім мультфільм. А хіба такія мульцікі ёсць? Вядома ж. Глядзім. Эх. Дзякуй, рыбка. Вельмі цікавы мульцік. І павучальны. Добра, што ваўчок зразумеў сваю памылку. Праўда, сябры? І сваю памылку я таксама зразумеў. Малайчына. А зараз час развітвацца і класціся ў ложачкі. Да пабачэння, хлопчыкі і дзяўчынкі. І захапляльных вам прыгод у снах, маленькія. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда.
як галаси, і бусли в гнездо сховали своє довгі носи. Баю-бай, баю-бай, ваченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, ваченяти закривай. По крысе на росе потухают зорки з плюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражі. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, ваченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай.